Парафія святого Станіслава Косткі ў Ваўкавыску 13 чэрвеня 2015 года адзначыла вялікую падзею – асвячэнне новага касцёла. Сёння ў нашай парафіі вельмі вялікая ўрачыстасць – кансакрацыя нашай святыні. Кансакраваць будзе нашу святыню ксёндз арцыбіскуп Клаўдзія Гуджаротці, апостальскі нунцый. Таксама разам з нашым біскупам-ардынарыем Александром. Парафія святого Станіслава Косткі была заснаваная ў 1925 годзе. Асноўнай групай вернікаў у той час былі працаўнікі чыгункі. У 1926 годзе пабудавалі і драўляны касцёл. Аднак у 1947 ён быў забраны савецкай уладай і прароблены пад склад. Пазней з касцёла зрабілі жылы дом, дзе пасялілася 8 сем'яў. Толькі ў 1997 годзе святыня была перададзена вернікам, але ў вельмі кепскім стане. Найбольш у гэтай будове дапамагалі самыя парафіяне, бо яны кожны месяц сабіралі ахвяры на нашу святыню. Тады вырашылі яе цалкам перабудаваць. За нялёгкую працу узяўся ў 2000 годзе ксёндз Андрэй Бародзіч, пад чым кіраўніцтвам пачалося будаўніцтва. У 2007 працу працягнуў ксёндз Олег Дуль, які і завяршыў узвядзенне новага касцёла. На ўрачыстасць у Ваўкавыск з'ехаліся святары і вернікі з розных парафій Беларусі. Цікава, што сам касцёл ад раніцы быў зачынены аж да моманту сустрэчы апостальскага нунцыя. Шаноўнага госця сустрэлі хлебам і соллю, пасля чаго адбыўся абрад адкрыцця дзвярэй святыні. Арцыбіскуп Клаўдыя Гуджаротці тройчы стукнуў ключом у дзверы, запрасіўшы сабраных увайсці ў Божы дом. Уваходзьце ў брамі Пана з падзякаю на дзядзінцы ягона з хімнай хвалі. Асвячэнне касцёла пачалося малітвай і акрапленнем сцен святой вадой. Нунцый прайшоў праз касцёл, акрапляючы будынак. Прамаўляючы Божае слова, арцыбіскуп заўважыў, што гісторыя ваўкавыскай парафіі – гэта адлюстраванне гісторыі ўсяго беларускага грамадства, якое зведала няпростыя выпрабаванні. Іерарх заклікаў прысутных быць вернымі наступніку апостала Пятра, біскупу Рыма. Гэтая вернасць можа прывесці да выпрабаванняў, але трэба быць моцнымі, таму што касцёл збудаваны на камені, якім ёсць Христос. Пасля казання вернікі заспявалі літанію да ўсіх святых. Была прачытана малітва пасвячэння. Абрад асвячэння святыні працягнуўся памазаннем сцен святым алеем. Арцыбіскуп Клаўдыя Гуджаротці і біскуп Александр Кашкевіч намасцілі сцены, пазначаючы іх знакам крыжа. Намашчэнне азначае прыналежнасць Богу. Касцёл святога Станіслава Косткі ў Ваўкавыску з'яўляецца такім чынам святой пабудовай і належыць ужо толькі Господу. Пасля памазання сцен святым алеем было запаленае кадзіла, і духмяны водар напоўніў касцёл. Апостальскі нунцый прайшоў праз святыню, акаджваючы яе і прысутных. Дым кадзіла сімвалізуе малітвы вернікаў, якія будуць узносіцца ў новаасвечанай святыні. Пасля акаджвання прагучаў заклік з вуснаў цэлебранца. Няхай у касцёле яснее святло Христа, каб усе народы пазналі праўду. З гэтымі словамі пробашч парафіі ксёндз Олег Дуль запаліў свечкі на сценах касцёла. Святло было запаленае ва ўсёй святыні. Будаўніцтва касцёла святога Станіслава Косткі ў Ваўкавыску стала магчымым дзякуючы працавітасці і салідарнасці вернікаў. Цікава, што пробашч парафіі сам асабіста збіраў металалом, каб мець неабходныя сродкі на пабудову. Дапамагалі і вернікі з парафіі святога Вацлава ў Ваўкавыску, а таксама парафіяне з парафій у Лідзе, Гродне і іншых мясцовасцей. Цяпер жа застаецца галоўнае – пабудаваць жывы касцёл у сэрцах людзей.